Як Лукашэнку падвяла яго новая сяброўка? Хто і чаму падаў у суд на беларускіх чыноўнікаў, а таксама падрабязнасці яшчэ адной трагедыі ў беларускім універсітэце? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Аблом для Лукашэнкі. Апошнія дні ён развёў радасную актыўнасць у сувязі з палётам першай беларускай касманаўткі Марыны Васілеўскай на МКС. Спачатку Лукашенко сазваніўся з ёй па відэасувязі, дзе выдаў кучу жартаў і паабяцаў салату па вяртанні, а пасля, не чакаючы палёту, хуценька падпісаў спецыяльны закон для касманаўткі і яе дублёркі, які дае ім ільготы і абавязвае удзельнічаць у грамадска-палітычным жыцці. Прасцей кажучы, праз адсутнасць якіх-небудзь значных дасягненняў і выбітных персанажаў, Лукашенко вырашыў сам зрабіць сабе новую зорку, умоўна кажучы, беларускага Гагарына, толькі жаночага полу. Старт быў запланаваны на 21 сакавіка. Ракета з Васілеўскай мусіла выправіцца да МКС з расійскага касмадрому Байконур. Пасля беларуска павінна была правесці на арбіце 12 сутак і вярнуцца на зямлю, але ж нешта пайшло не так. Ракета троху падыміла і пуск адмянілі. Што здарылася, якія праблемы ўзніклі са стартам, інфармацыі пакуль няма, але папярэднія версіі наступныя. Ці то рухавік ракеты «Саюз», якая павінна была адправіць карабель з экіпажам на МКС, не ўключылася ў належны час, ці то адышла адна з мачтаў стартавага комплексу. Дакладна вядома толькі, што пуск адмяніла аўтаматычная сістэма бяспекі. Наступная спроба будзе ў суботу 23 сакавіка. Брытанец сабраўся судзіцца з Лукашэнкам і яго чыноўнікамі. У 2018 годзе ў Чэрыкаўскім раёне Магілёўскай вобласці на замову кампаніі Solarland пачалі будаваць вялікую сонечную электрастанцыю. Гэта землі, якія пацярпелі ад Чарнобыльскай АЭС, таму населеныя пункты былі адселеныя. У 2021 годзе адбыўся запуск, і гэты праект стаў самай магутнай электрастанцыяй у Беларусі. Кампанія «Інвестар» уклала ў яго каля 170 мільёнаў даляраў, але пачыналася ўсё добра, а скончылася ўсё сумна. З 22 года гэтая станцыя прадавала беларускай дзяржаве электраэнергію, якая па законе аплачвалася па падвышаных тарыфах. Кампанія-уладальнік зарабіла такім чынам 15 мільёнаў беларускіх рублёў. Вось толькі затым улады змянілі закон, адмянілі падвышаныя тарыфы і запатрабавалі тыя грошы вярнуць. Пачаліся судовыя разборкі, і кампанія-уладальнік станцыі проста збанкрутавала, прычым уладальнік не мог прадаць станцыю сам, бо Лукашенко забараніў замежнікам з заходніх краін прадаваць маёмасць у Беларусі. А галоўны інвестар электрастанцыі брытанец з экзатычным імём Кіабот Тутанян Машат. У выніку дзяржава тупа забрала станцыю сабе. Яе арыштавалі праз даўгі кампаніі, а цяпер выставілі на продаж разам з усім абсталяваннем за амаль 25 мільёнаў даляраў. Але чыноўнікі прадаць станцыю так і не змаглі, бо банальна не знайшлося аніводнага пакупніка. А той брытанскі інвестар цяпер спрабуе вярнуць укладзеныя мільёны. Ён вырашыў шукаць справядлівасці ў міжнародным цэнтры па урэгуляванні інвестыцыйных спрэчак і падаў пазоў супраць Беларусі. Сярод адказчыкаў пазначаныя Рэспубліка Беларусь, а таксама асабіста Лукашенко, прэм'ер-міністр Галоўчынка, міністры замежных спраў, юстыцыі, эканомікі, энергетыкі і старшыня дзяржкам маёмасці. Чым усё гэта скончыцца, сказаць пакуль цяжка, бо беларускія ўлады, калі прайграюць, то могуць проста праігнараваць рашэнне міжнароднай установы. Але ж і лёс станцыі не вельмі зразумелы. Ці то яна будзе гніць у чарнобыльскіх лясах, ці то яе ў выніку прададуць, абы толькі прадаць за нейкія смешныя грошы. А сам Лукашенко сёння сустрэўся з дэпутатамі, якія складаюць паўнамоцтвы. Ён пахваліў сваіх кішэнных парламентарыяў за лаяльнасць, панаракаў на санкцыі і ў чарговы раз згадаў няпросты для сябе 20-й год. Бачна, што рэакцыя людзей на ігнараванне кароны і фальсіфікацыю выбараў – гэта асабісты боль Лукашэнкі, які не адпускае яго і па сёння. Вспомните, пандемия, которая в мгновение ока изменила привычные условия жизни и ведение экономики, усиленное коронапсихозом, политические события 2020 года, когда доморощенные экстремисты с помощью западных иностранных спонсоров посягнули на основы белорусской государственности путем цветной революции и мятежа.
Карацей, пасыл Лукашэнкі як сыходзячым дэпутатам, так і будучым вельмі просты. Малайцы, што не рыпайцеся, калі захаваеце лаяльнасць, то у вас усё будзе окей, і мы падбяром вам нейкае цёплае месца. Может, кого-то обидели, может, кого-то не заметили. Всякое в жизни бывает. Действуйте, я обязательно вас увижу. Обязательно. Все депутаты, все, которые были избраны и которые сегодня присутствуют здесь на контроле у президента постоянно. И, ведя кадровый реестр президента, глава администрации постоянно отчитывается, а что с депутатами. Знаете, это не только потому, что вы великие, все мы в какой-то степени великие. У беларускім універсітэце адбылася чарговая трагедыя. Раней стала вядома, што за 2 месяцы ў беларускім дзяржаўным універсітэце інфарматыкі і радыёэлектронікі адбылося аж 3 самагубствы студэнтаў. А цяпер новы трагічны выпадак ужо са студэнтам акадэміі кіравання. Вядома, што хлопца звалі Даніла, яму было 18 гадоў, і вучыцца ў Мінск ён прыехаў з Магілёўскай вобласці. Перад трагедыяй хлопец спазніўся на пару літаральна на хвіліну, пра што ў яго запатрабавалі тлумачальную. Даніла сышоў з заняткаў яе пісаць, але больш не вярнуўся. Праўда, як кажуць іншыя студэнты, справа была не ў тлумачальнай. Гэта проста стала апошняй кропляй. У выніку юнак скокнуў 17-га паверха. Пасля трагедыі студэнтам нагадалі пра магчымасць звярнуцца да псіхолага, але ж загадалі асабліва не распаўсюджвацца пра здарэнне. Таксама ва універсітэцкіх чатах чысцяць паведамленні, звязаныя з трагедыяй. А чым займаецца малады міністр, пакуль гінуць студэнты? Ператрахівае універсітэты па загадзе Лукашэнкі. Міністр адукацыі Андрэй Іванец заявіў, што цяпер ідзе актыўная рэвізія устаноў вышэйшай адукацыі па ўсёй Беларусі. У лютым на вялікай нарадзе Лукашенко быў вельмі незадаволены працай і падыходамі універсітэтаў, а таксама запатрабаваў іх страсануць. Теперь надо дошлифовать конкретные подходы. Сегодня перед нами стоит задача встряхнуть вузы, образование в вузах, науку в вузах, все, чем занимаются вузы. Сразу хочу сказать, к 1 сентября ректоры вузов должны вместе со своими коллективами принять необходимое решение. Как результат, качественные выпускники и отсутствие всякого бегства за пределы страны. Цяпер чыноўнікі кінуліся трэсці тыя самыя універсітэты. Міністр пахваліўся, што ўжо ідзе праверка як адукацыйных праграм, так і кадраў, ідэалагічнай працы і выхавання моладзі. Прасцей кажучы, праграмы перапішуць так, каб спадабалася Лукашэнку, а тых выкладчыкаў, хто выклікае хоць якія падазрэнні ў нелаяльнасці, проста пагоняць з працы. Бяда здарылася на вайсковых зборах у Лепельскім раёне. З 11 сакавіка ў беларускай арміі пачалася праверка баявой гатоўнасці злучэнняў і воінскіх часцей. Ідзе запланаванае перамяшчэнне вайсковай тэхнікі, а таксама прызыў ваеннаабавязаных з запасу. У Лепельскім раёне праходзілі зборы медыкаў, падчас якіх раптоўна сканаў адзін з ваеннаабавязаных. Па інфармацыі Еўрарадыё, у мужчыны адарваўся трумб. Афіцыйных каментароў ад беларускага Мінабароны пакуль не было. У беларусаў крадуць галасы, але мы зараз не пра выбары. Махляры прыдумалі новую схему і цяпер спрабуюць скрасці гук вашага голаса. Робіцца гэта так. Людзям з розных нумароў тэлефануе так званы робот Вікторыя. Жаночы голас прапануе прайсці сеанс масажу і атрымаць смарт-гадзіннік, але перш трэба адказаць на некалькі пытанняў. Смотрите, я использую специальную гарнитуру, наушники, которые могут автоматически отключаться, когда я ничего не говорю. Это специально так сделано, и поэтому вполне вам могло показаться, что я робот. Что касается возрастной категории на мероприятии, то по данным Управлением национальной статистики, люди возрастом от 35 до 70 лет чаще всего имеют проблемы с позвоночником и суставами. Поэтому я хотела бы уточнить, вы входите в нашу возрастную категорию? Нет. Я понимаю, конечно. До свидания. Справа ў тым, што злаўмыснікі могуць весці запіс размовы і ў далейшым выкарыстоўваць узор вашага голасу для стварэння галасавых паведамленняў з дапамогай тэхналогіі штучнага інтэлекту. Напрыклад, каб пасля пазваніць сваякам і папрасіць грошай. У міліцыі нагадваюць, што калі разумееце, што суразмоўца мае нядобры намер, то проста адразу спыніце размову. У
Мінску цяпер як у Токіа. У беларускай сталіцы з'явіўся вялікі 3D-экран, які знаходзіцца на фасадзе гандлёвага цэнтра «Прызма». Трохмернае відэа плануюць круціць з раніцы да позняга вечара. Як і належыць вулічным экранам, усе паказы пройдуць у бязгучным рэжыме. Праўда, сам комплекс «Прызма» пакуль не працуе. Яго плануюць адкрыць у найбліжэйшыя паўгода. Там будуць гандлёвая галерэя, вялікі дзіцячы парк і трохзалавы кінатэатр, а таксама офісны будынак на 10 паверхаў, медыцынскі цэнтр і паркінг на 700 месцаў. Памёр беларускі інтэлектуал і дыпламат Аляксей Каўка. У савецкі час ён кантрабандай вывозіў беларускі самвыдат за мяжу. У 80-е Каўка працаваў дарадцам у савецкай амбасадзе ў Варшаве і перапраўляў на захад творы, што не маглі быць апублікаваныя ў БССР. Напрыклад, з яго дапамогай пабачыла свет вядомая кніга Олега Бембеля «Родная мова і маральна-эстэтычны прагрэс», якую выдалі ў Лондане. Спачатку Каўка даследаваў гісторыю Польшчы, польскага рабочага руху, савецка-польскіх адносін. Аднак з канца 70-х ён зацікавіўся праблемамі адраджэння і станаўлення нацыянальнай самасвядомасці. Вывучаў творчасць Францішка Скарыны, Янкі Купалы, Кастуся Ізавітава, Івана Луцкевіча, Вацлава Ластовскага, Мікалая Улашчыка і іншых. Каўка нават абараніў доктарскую па філалогіі. У 94-м яму прапаноўвалі пасаду пасла Беларусі ў Літве, але ён адмовіўся. Ён больш чым паўвеку пражыў у Маскве, але хацеў быць пахаваны на малой радзіме. Аляксею Каўку было 87 гадоў. І яшчэ адна сумная навіна. Стала вядома, што памёр бацька палітвязня Міколы Статкевіча Віктар. Яму было 97 гадоў. Сына ён так і не дачакаўся. Тут нагадаем, што Міколу Статкевіча затрымалі ў 20-м годзе яшчэ да выбараў. Пасля яго зрабілі адным з фігурантаў так званай справы Ціханаўскага і асудзілі на 14 гадоў калоніі. Дзе цяпер Статкевіч і што з ім, ніхто не ведае. Сувязі з асуджаным палітыкам няма ўжо больш за 400 дзён. Нечаканая прэтэнзія. Беларуска паказала ў тыктоку, як збірае ў рэйс мужа дальнабойшчыка. Жанчына рыхтуе яму цэлую партатыўную лядоўню хатніх страваў і некалькі відаў блінчыкаў і галубцоў, і адбіўныя, і котлеты, і закаткі, і шмат чаго яшчэ. Відэа сабрала кучу каментароў, прычым на дзіва хапала і негатыўных. Маўляў, ваш муж на ўсё жыццё ад вас з'язджае. Але аўтарка відэа не пакрыўдзілася. Яна растлумачыла, што праца дальнабойшчыка зусім няпростая і смачныя хатнія стравы гэта падзяка мужу за яго клопат пра сям'ю. Калі вы хочаце адчуць сябе старым і хворым і маеце 1500 еўра, то вас чакае спецыяльны касцюм. Незвычайны строй паказалі ў Мінску. Гэта так званы касцюм эмпатыі, які дае магчымасць маладому чалавеку адчуць, як жывецца ў старым ці хворым целе. Адзін з удзельнікаў, які патэсціў касцюм на сабе, прызнаўся, што адчувае скаванасць у канечнасцях, боль у суставах, парушэнне каардынацыі, таксама дрэнна чуе звернутыя да яго пытанні. Гэты строй складаецца з накладак на рукі і ногі, якія абмяжоўваюць іх рух, цяжкай камізэлькі, навушнікаў, якія зніжаюць вастрыню слыху, акуляраў для пагаршэння зроку і іншых прыстасаванняў, якія дазваляюць нават маладым і здаровым на сваім вопыце выпрабаваць, як прыходзіцца пажылым і людзям з інваліднасцю. Дарэчы, каштуе гэты касцюм аж 1400 еўра. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра!